Солдат, которого вы там убили или вашего убили, почобуты и прочее. Это такая мелочь, которую мы всегда можем решить. Гэта ў стылі Лукашэнкі. Лічыць жыццё і лёс чалавека дробязжю. Але чаму ж тады не адпускае Анджея Пачобута? Зразумела, Лукашенко хацеў бы нейкіх саступак з боку Польшы, а палякі на гэта не гатовыя. У свой час праўладны прапагандыст Юрый Васкрасенскі неяк сказаў, што няхай міністр замежных спраў Польшчы Радаслаў Сікорскі прыязджае ў Мінск і забірае Пачобута. Магчыма, сапраўды, калі б Сікорскі прыехаў, паціснуў Лукашэнку руку, то той і аддаў бы яму Анджея Пачобута. Як аддаў нядаўна кіту келагу Сергея Ціханаўскага. Але гэта было б вельмі вялікай саступкай, бо Польшча не прызнае Лукашэнку прэзідэнтам. Польша прыкладае вельмі шмат высілкаў, каб Анджей Пачобут быў на волі. Але ж тут в чым есть проблема? Кірует у нас ГБшный режим. И мысление габнена, в принципе, не людзі, оно доско своеасаблівае. И им трэба, каб любое вызваленне дазваляла бандзе далей кіраваць Беларусю. Анджей – адзін з вядомых журналістаў Беларусі. Паляк з горадні, грамадзянін Беларусі. Чалавек, які не здрадзіў сабе. Ён шмат гадоў пісаў для газеты «Выборчай». Пісаў пра камуністычныя рэпрэсіі, пра армію краёву, пра сучасную Беларусь. Не раз крытыкаваў Александра Лукашэнку. Яго затрымалі 25 сакавіка 2021 года. Цынізм уладаў. Забралі ў няволю на дзень волі. 8 лютага 2023 года Анджей Пачобут быў асуджаны да 8 гадоў калоніі ўзмоцненага рэжыму. А да гэтай пары ён знаходзіцца ў Новаполацкай калоніі. Інфармацыя адтуль амаль не даходзіць. Таму мы дакладна не ведаем пазіцыю самога Анджея. Другі момант, тут до конца не зразумела пазіцыя Анджея Пачобута. Наколькі можна зразумець тых намёкаў, якія рабіў і Лукашенко, і іншыя афіцыйныя беларускія асобы, Анджей Пачобут не хоча выязджаць за межы Беларусі. А менавіта такая умова была пастаўлена, то бок вось няхай з'язджае і ўсё, а Анджей Пачобут кажа, я грамадзянін вообще-то Беларусі, і я не хочу нікуды з'язджаць. Магчыма, у гэтым пытанне. Ён мог бы выйсці на свабоду, калі б пагадзіўся з умовамі рэжыму, але Анджей адмовіўся, бо не хоча выязджаць. Ён жадае быць свабодным і жыць дома. Анджей чалавек вельмі мужны і адмаўляецца ісці на такія саступкі. Лукашенко хоча зламаць яго, але это цяжка. Зламаць чалавека, які не баіцца жыць з праўдай. І яшчэ цяжэй прымусіць яго замаўчаць. Як чалавек, который не прызнае незаконную ўладу Лукашэнкі, ён з'яўляецца вельмі праблематычным вязнем для режима Александра Лукашэнкі. Тому они не могут просто взять его, заковать в кайданы, мешок на голову, кинуть за межу, потому что он тогда атрымает свободу говорить, говорит Даско цвёрда. Тому вельмі трэба, каб он сам пагадзіўся на тое, што ён уедзе з Беларусі. А выбіць гэта з Анджея яны не могуць. Вот чаму его працягваюць трымаць незаконна за кратамі, і это вельмі кепска для всёй Беларусі. Сапраўды, это вельмі кепска для краіны. Ад Беларусі адгароджваюцца платамі, працуе толькі адзін памежны пераход, беларусы стаяць у вялікіх чэргах на мяжы. Усё, каб толькі задаволіць помсту з боку Лукашэнкі. Лукашенко ж гатовы адпускаць палітвязняў, але толькі пры той умове, што яны пакінуць краіну. Потому что если мы кого-то освобождаем, условие одно, кто бы меня об этом не просил. Ну, в основном американцы. Пожалуйста, забирайте, вывозите. Але па якому праву людзей, якія нарадзіліся ў Беларусі, маюць грамадзянства ад нараджэння, ён выганяе з краіны? Беларусь жа не ўласнасць Лукашэнкі, хаця сам ён, вядома, лічыць па-іншаму. Застаючыся ў турме, Анджей Пачобут застаецца свабодным, а той, хто трымае яго за кратамі, даўно ў палоне сваіх страхаў і комплексаў. Беларусь будзе вольнай, бо ёсць і такія людзі, як Анджей. Жыве Беларусь! Нех жыве Польска! Зміцер Лупач, Нехта плюс.